strapionych pod skrzydła swoje. O dobry Jezu, błagamy Ciebie, udziel nam łaski w każdej potrzebie. Daj tu na ziemi Ciebie miłować, a w niebie wiecznie z Tobą królować. Daj tu na ziemi Ciebie miłować, a w niebie wiecznie z Tobą królować. Strona 17, 17.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. I z Duchem Twoim. Мои дорогие, переживаем третью неделю перыяду звыклага. Гэта неделя, якую папа Францішак установіў як нядзелю Божага Слова. Сёння Касцёл кіруе нашу увагу менавіта на Божае Слово, на Святое Пісанне. Кіруе таму, што менавіта праз Святое Пісанне Бог прамаўляе да чалавека. Сёння ў нашай парафіі вялікая радасць, таму што праз сакрамент хросту да супольнасці парафіяльнай далучацца новыя члены, якія будуць ахрышчаныя і прынятыя да супольнасці дзяцей Божых. Святая імша, у якой мы сёння ўдзельнічаем, таксама ахвяравана ў інтэнцыі ўсёй парафіяльнай супольнасці. Буду прасіць Бога за вас у вашых інтэнцыях, каб Пан Бог выслухаў і адарыў кожнага з нас патрэбнымі ласкамі. Дарагія бацькі, якія імёны вы выбралі для сваіх дзяцей? Громка не чуваць. Ніколь. Ангеліна. Чаго просіце ў Касцёла Божага для вашых дзяцей? Дарагія бацькі, просячы хросту для вашых дзяцей, ці ўсведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць іх у веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яны любілі Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Хрыстус? Бацькі хросныя, ці гатовы вы дапамагаць бацькам гэтых дзяцей выконваць іх абавязкі? Ніколі Ангеліна, хрысціянская супольнасць прымае вас вялікай радасцю. Я ад яе імя пазначаю вас знакам крыжа. Пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы вас пазначаць бацькі і хросныя. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przybłaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym chwalię Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, kieruj naszym życiem według swego upodobania, abyśmy w imię Twojego umilowanego Syna mogli obfitować w dobre uczynki przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego,
Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читание книги пророка Исаии. У ранейшие часы принижена была земля Забулонова и земля Нефталиева, але в будучині прославлены буде приморский шлях, земля за Ярданом Галилея язычников. Народ, які ходил у темры, убачив святло великое. Над жихарами країни смяротного теню зажало святло. Ты помножил народ, повеличил радость. Ён веселится перед тобою, як веселятся у час жнива, як тешатся при поделе здобычи. Бо ярмо, что гняло яго, и кий на плячах ягонных, и розгу пригнятальника ягонного ты зламаў, як у день Мадыяма. Это Слово Божие. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Kogo miałbym się lękać? Pan obrońcą mego życia, przed kim miałbym czuć trwogę? Pan moim światłem i zbawieniem moim. O jedno tylko proszę Pana, o to zabiegam, żeby mógł zawsze przybywać w Jego domu przez wszystkie dni życia, abym kosztował słodyczy Pana, stale się radował Jego świątynią. Pan moim światłem wierzę, że będę oglądał dobra Pana w krainie żyjących. Oczekuj Pana, bądź mężny, nabierz odwagi i oczekuj Pana. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Читание першого послания святого апостола Павла до Коринтянов. «Закликаю вас, браты, деля имя нашего Пана Иисуса Христа, каб уще вы говорили одно и то ж, и каб не было поміж вами расколу, але каб з'єдналися ви в одним духу и однодумстве. Бо от людей Хлої я доведався, браты мои, что узникают поміж вами спречки. Я ж повторяю тое, что кожный из вас каже, я Павла, я Аполоса, я Кефаса, а я Христа. Хіба поділився Христос? Хіба Павел был укрижований за вас, бо чи у ім'я Павла ви були охрещені? Христос послав мене не хрестить, але обвящать добрую новину, і не мудростью слова, каб не зробити марним крижа Христосового». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Иисус гласил Евангелием о Крólestwie и лечил wszelkie choroby wśród ludu. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. Chwała Tobie, Panie. У той час, калі Езус пачуў, што Яна зняволілі, адышоў у Галілею. І, пакінуўшы Назарет, прыйшоў і пасяліўся ў Кафарнауме прыморскіх, у межах Забулона і Нефталія. Так збылося сказанае прарокам Ісая, які кажа: «Зямля Забулонова і зямля Нефталіева, на шляху марскім за Ярданам, Галілея язычнікаў, народ, які сядзеў у цемры, убачыў святло вялікае. Над жыхарамі краіны смяротнага ценю зазяла святло». З таго часу Езус пачаў прапаведаваць і казаць: «Пакайцеся, бо наблізілася валадарства нябеснае». Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Дарагія браты і сёстры, як ужо на пачатку святой імшы узгадвалася, сёння мы перажываем нядзелю Божага Слова. Нядзелю, трэцяя нядзеля перыяду звыклага з устанаўлення папы Францішка з'яўляецца нядзеляй Божага Слова. Менавіта сёння Касцёл у асаблівы спосаб кіруе нашу увагу на Святое Пісанне, на Біблію, на тую кнігу, у якой запісана Слова Божае. Мае дарагія, чаму гэта неверагодна важна ў хрысціянскім жыцці? І можна сказаць, насколькі гэта важна, настолькі вельмі часта і занядбана ў хрысціянскім жыцці. Вось такі парадокс, праўда, што Біблія – гэта тое, пра што ўсе чулі, але далёка не ўсе хрысціяне хоць раз у жыцці яе чыталі. Вось такая вось дзіўная гісторыя. Мае дарагія, Касцёл спрадвеку вялікую увагу прыкладаў менавіта да Божага Слова. Ад самага пачатку спатканні адбываліся хрысціянаў, напрыклад, нават тая самая святая мша, якая цэлебравалася ў першых вяках, яна заўсёды была злучаная з чытаннем Божага Слова. Мае дарагія, Касцёл гаворыць, што Бог прысутнічае ў сваім Слове. І насамрэч так яно сапраўды ёсць, таму што менавіта нашыя словы чыняць нас менавіта тым, кім мы ёсць. Вельмі часта можна пачуць фразу, праўда, ад людзей, што «я веру ў Бога», гдзесьці там у душы, альбо што веру ў Бога. Я заўсёды пытаю такога чалавека, кажу: «Ну, і той Бог, у якога ты верыш, што ён там? Казаў табе што-небудзь?» «Ну не, – кажа, я ж, кажа, здаровы, мне ж лячыцца не трэба, но не прамаўляе так». Я говорю: «Як?» Я говорю: «Так а што ж гэта за Бог, у якога ты верыш, і які табе нічога не казаў? Што гэта за Бог, у якога ты верыш, і не ведаеш, што ён увогуле ад цябе хоча, гэты Бог?» Мае дарагія, для таго, каб ведаць Бога,
Ну, гэта фундаментальная, простая справа. Трэба ведаць, што ён кажа, з чым ён прыйшоў. Вядома, што прыходзячы на святую мшу, мы чуем урыўкі Божага Слова. Вось першае, другое чытанне, Евангелие. Але зразумейце, што Божае Слово, яно, значна большае. Урыўкі Святога Пісання, яны падзеленыя на цыклы, праўда. Можа, хто ведаў, хто не ведаў, ёсць 2 цыклы на буднія дні і 3 цыклы на нядзелі. Нядзелі могуць быць А, Б, С, і буднія дні 1 і 2. Вось і ўсё. І гэта ўсё роўна абмежаваная колькасць таго, што ёсць у Бібліі. Мае дарагія, а менавіта тое, што ёсць у Бібліі, тое Бог хоча сказаць нам. Ён увогуле гэта гаварыў дзеля таго, каб мы гэта пачулі. Але, на жаль, так адбываецца, што мы не заўсёды гэта чуем, хочам чуць. Быў такі святы Геранім. Ён пераклаў Біблію на лацінскую мову. З'явіўся такі пераклад, які называўся Вульгата. І ён казаў, што той, хто не ведае Святога Пісання, той не ведае Езуса Хрыста. Мае дарагія, і насамрэч у гэтым ёсць праўда. Калі мы не ведаем, што Бог хоча нам сказаць, з якімі думкамі, з якімі словамі, то што мы ведаем пра таго Бога? Вельмі часта, на жаль, наша традыцыя перакрывае нам жывое Божае Слово. У нашым уяўленні 3 часткі ружанца значна важнейшыя, ніж чытанне Святога Пісання. А я не пабаюся гэтага слова скажу, але ўсё дакладна наадварот. Пры ўсёй важнасці і велічнасці традыцыі, малітвы, якой-кольвек, не толькі ружанцовай. Чытанне жывога Божага Слова значна важнейшае. Калі расстаўляць прыярытэты. Я не кажу, што другога не трэба рабіць, але я кажу, калі мы расстаўляем па важнасці. Мае дарагія, калі мы гаворым, што прыходзім на святую мшу, яна складаецца з 2 частак, з літургіі слова і эўхарыстычнай літургіі. І мы кажам, што у эўхарыстыі мы атрымліваем цела Хрыста, жывога Бога. Мае дарагія, дакладна таксама у Слове Божым прысутнічае Бог. І гэта той момант, дзе мы можам дакрануцца да гэтага Бога без пасрэдніка святара. Мы можам узяць і чытаць гэтае слово. Для таго, каб сказаць, насколькі гэта важна, мае дарагія, касцёл, калі, напэўна, ўсе мы разумеем, што калі Езус Хрыстус прыйшоў, ён не сказаў, так не было вось такой этой падзеленай навукі. Езус Хрыстус прамаўляў, гэта было жыццё, а пазней ужо касцёл пачаў гэтую навуку, праўда, так выдзяляць, класіфіцыраваць. І ў нас сёння ёсць святыя сакраманты. Сколькі ў нас ёсць святых сакрамантаў, хто ведае? 7, все правильно. 7 святых сакрамантаў. Але вось, калі быў 4-й латэранскі сабор і Трыдэнскі сабор, пасля, які акрэсліў менавіта колькасць гэтых сакрамантаў, дакладна, праўда, выдзеліўшы іх са Святого Пісання, прааналізаваўшы жыццё і навуку Езуса Хрыста, касцёл паважна разважаў, чи не установіць Слова Божае сакрамантам, каб падкрэсліць вялікую вартасць і важнасць менавіта Святога Пісання. Мае дарагія, і менавіта з гэтай думкай папа Францішак таксама устанаўлівае гэтую нядзелю, каб яшчэ раз, чарговы раз звярнуць нашу увагу на Святое Пісанне, каб прыпомніць нам, што ёсць тая кніга, у якой Бог звяртаецца да кожнага з нас. Кніга, у якой ёсць жывое і актуальнае Слова Божае. Гэта не гістарычная кніга, якая некалі была напісана, гэта кніга, якая актуальная на кожны час. Тут і сёння Бог нешта хоча мне сказаць. Мае дарагія,
як мы ведаем, так супадае, што сёння таксама заканчэнне тыдня малітваў аб адзінства хрысціян. І гэта таксама такі вельмі сімвалічны момант, таму што Святое Пісанне гэта вось той экуменічны, скажем, экуменізм, гэта навука аб менавіта яднанні хрысціян. Это той экуменічны момант, які нас можа яднаць, таму што Святое Пісанне ў нас аднолькавае. І ў праваслаўных, правда, і ў пратэстантаў, і ў католікаў. Мы ўсе чытаем адно і тое самае Слова Божае, у якім Бог прамаўляе да кожнага з нас. Мае дарагія, менавіта з гэтай думкай, каб якосці звярнуць нашу увагу да Слова Божага, многія святары просяць, правда, каб я ўжо казаў, каб па калядзе палажылі пры крыжыку гэтае Святое Пісанне. Не малітоўнічак, у якім ёсць пацёркі. Не. Менавіта Евангелие, альбо Святое Пісанне, новы, стары запавет. Я разумею, што можа таксама гэта не зусім простае, правда, чытанне гэтага Слова Божага, але мы таксама рухаемся наперад, правда, перакладзена на беларускую мову, правда, новы запавет. Новы запавет цалкам перакладзены на беларускую мову. Ось. Не так даўно выйшла пяцікніжжа, гэта першыя 5 кніг старога запавету, таксама перакладзеныя на беларускую мову. Чаму гэта вельмі важна? Таму што Бог хоча, каб мы, чытаючы нешта, яшчэ разумелі там. Можна сказаць, правда, ёсць на рускай мове, ёсць, але гэта сінадальны перавод, ён таксама досыць такі складаны, не заўсёды гэта лёгка ўспрымаецца, але мы рухаемся наперад, правда. Можна набыць гэтую кнігу. Яна насамрэч важная. Варта ў яе зазірнуць. Таму што, мае дарагія, заўважце, нават калі мы людзі рэлігійныя, мы столькі часу прысвячаем для Бога, мы да касцёла ходзім, правда, мы посцім, мы нешта робім дзеля нашай рэлігійнасці і не чытаем Слова Божае. Гэта непаразуменне. Можа, каб лепш разумець, у нас пры парафіі не так даўно пачаліся вось гэтыя менавіта біблійныя спатканні ў чацвяргі. Можна туды якосці зазірнуць, паслухаць, як, што, таму што насамрэч вядома, што гэта не так проста. Адкрыў Святое Пісанне і чытаеш. Гэта вельмі складаная кніга. Яна зборная. У ёй ёсць вельмі шмат літаратурных жанраў. Там ёсць прыпавесці, казкі, песні. Ёсць апавяданні гістарычнага толку, правда, которые пра гістарычныя падзеі расказваюць. Гэта таксама трэба умець разумець, але, мае дарагія, у гэтым нашае развіццё як хрысціян, у гэтым узрастанне. Менавіта гэты духоўны рост. Не толькі, правда, ружанчык, пацёрак і аман, але якосці крыху больш. Бог хоча прысутнічаць у нашым жыцці у розных яго аспектах, не толькі тады, калі мы прыйшлі да касцёла. І Святое Пісанне дакладна нам дае магчымасць гэта зразумець. Таму, мае дарагія, перажываючы гэтую нядзелю, важна, гэтае фундаментальнае пытанне, ці ёсць у мяне гэтая Біблія. Зноў ж такі, як яна можа быць, зазірніце ў яе, адкрыйце, ці вы разумееце, што там напісана, хоць увогуле. Таму што пытанне мовы, перакладу – гэта вельмі важныя рэчы. Як не, то можа варта гдзесьці пашукаць дапамогі, запытаць, ці да касцёла прыйсці, правда, у ксяндза, а якую мне ўзяць, каб я там штосьці зразумеў? Бо гэта таксама важна. Але, мае дарагія, гэта высілак. Паверце, за вас гэта ніхто не зробіць. Пад ляжачы камень вада не зацякае. Так ёсць. Ніхто гэта не ўчыніць у вашым жыцці. Я разумею, што значна прасцей ружанчык згаварыць. Значна прасцей. Таму што яшчэ, як гаворым, ён на аўтамаце, як кажуць, правда?
Яшчэ часам можна што-небудзь зрабіць, там зубку якую памяшаць пры аказы, бо у адной руцэ ружанчык, а тут яшчэ зубку мяшаеш і вперед. Ну не здарма кажуць, што жанчыны многазадачныя, праўда, істоты, могуць зараз усё рабіць. Гэта, але не толькі жанчына, але і мужчыны, бо гэта на аўтамаце. А тут размова ідзе, каб не на аўтамаце. Каб не так, як я прывык, а каб все ж таки засяродзіцца, звярнуць сваю ўвагу, сканцэнтравацца, унікнуць, што там сказано, чаго ён гэты Бог ад нас хацеў гэтымі словамі. Бо, напэўна, нешта хацеў. Таму першае пытанне, ці ёсць гэтая кніга ў нашым жыцці? Ці ўвогуле задайце пытанне, ці зазірнуў я яе хоць раз? Менавіта у Біблію, як у Біблію. Не то, што там, праўда, у гэтым самым, у малітоўнічку, бо ёсць там, праўда, у малітоўнічку, напрыклад, на Божае нараджэнне, перад куцёй, там тоже ўрывак Святога Пісання чытаем. Але менавіта у Біблію, як у Біблію, ці адкрыў я, ці калі я прачытаў, што я там пачуў. А калі нічога не зразумеў, то ці задумаўся я, чаму не зразумеў, што трэба зрабіць, каб зразумеў. Бо гэта неверагодна важна. Ну і другое пытанне, можа, ўсё ж такі, як німану, можа, варта пашукаць, набыць. Таму што, напэўна, Бог штосьці хоча мне праз гэта сказаць. Напэўна, хоча, каб я штосьці пачуў менавіта ад яго. Амен. Дарагія браты і сёстры, просім нашага Пана Езуса Хрыста быць міласэрным да гэтых дзяцей, якія прымуць ласку Святога Хросту і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб у цудоўнай таямніцы Тваёй смерці з мёртвых паўстання Ты праз Хрост адрадзіў гэтых дзяцей і далучыў іх да Святога Касцёла. Цябе просім. Молімся, каб праз Хрост і канфірмацыю Ты зрабіў іх вернымі вучнямі і сведкамі Твайго Євангелія. Цябе просім. Молімся, каб праз святае жыцця Ты прывёў іх да радасці нябеснага валадарства. Цябе просім. Молімся, каб бацькі і хросныя былі для гэтых дзяцей добрым прыкладам веры. Цябе просім. Молімся, каб заўсёды захоўваў іх сем'і ў Тваёй любові. Цябе просім. Молімся, каб усе мы былі адкрытыя на чытанне і слуханне Божага Слова. Цябе просім. Молімся аб адзінства ўсіх хрысціянаў, каб праз адзінства веры мы сведчылі аб любві Бога да чалавека. Цябе просім. Молімся за Паўла Топаль і Дануту Клебан у дні нараджэння. Молімся таксама за іх сем'і, каб Бог адарыў патрэбнымі ласкамі і блаславіў на жыццёвых шляхах. Цябе просім. Молімся за ўсіх хрысціянаў, якія праз Хрост сталі адным целам, каб заўсёды Бог захоўваў нас у любові, адзінстве веры. Цябе просім. Молімся, каб увесь свет Ты абараніў ад пажару, голаду, вайны і заразы. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, святы Яня Хрысціцелю, святы Юзефе, святыя Пётра і Паўля, святая Ангеліна, святая Ніколь, усе святыя Божыя. Пане Боже ўсемагутны, Ты паслаў свайго Сына адзінароднага, каб чалавека, зняволенага грахом, адарыць свабодаю Тваіх дзяцей. Ты ведаеш, што гэтыя дзеці сустрэнуцца са спакусамі гэтага свету і павінны будуць змагацца з подступамі злога духа. Пакорна просім Цябе, моцаю мукі і ўваскрашэння Твайго Сына, ачысці іх ад плямы першароднага граху і, умацаваўшы ласкаю Хрыста, безупынна ахоўвай іх на жыццёвым шляху. Праз Хрыста, Пана нашага. Амин.
Amen. Amen. Молімся, дорогие браты і сёстры, каб Пан Бог усімагутны адарыў гэтых дзяцей новым жыццём з вады і Духа Святога. Найласкавейшы Ойча, Ты ўчыніў, што з крыніцы воду забруіла ў нас новае жыццё Тваіх дзяцей. Паўтараем: хвала Табе навекі. Хвала Табе навекі. Божа, Ты ўсіх ахрышчаных з вады і Духа Святога яднаеш у Тваім Сыне Езусе Христе, каб былі адным народам. Хвала Табе навекі. Божа, Ты праз Духа Тваёй любові, якога ўліў нашае сэрцы, вызваляеш нас, каб мы радаваліся ў Тваім спакоі. Хвала Табе навекі. Божа, Ты выбіраеш ахрышчаных, каб яны з радасцю абвяшчалі ўсім народам Евангелія Хрыста, Твайго Сына. Хвала Табе навекі. Май ласку благаславіць цяпер гэтую ваду, каб ахрышчаныя ёю слугі Твае, Ангеліна і Ніколі, якіх у веры Касцёла Ты паклікаў да крыніцы адраджэння, мелі жыццё вечнае праз Хрыста Пана нашага. Amen. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту прынесеныя вамі дзеці атрымаюць як дар Божай любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць іх у веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашых дзецях. Калі ж вы кіраваныя сваёй верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру у Езуса Хрыста, бо гэта вера Касцёла, у якой прыбаюць хрост вашыя дзеці. Пытаюся кожнага з вас: ці выракаешся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Выракаюся. Ці выракаешся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Выракаюся. Ці выракаешся сатаны, галоўнай прычыны граху? Выракаюся. Ці верыш у Бога Айца Усімагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Веру. Ці верыш у Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ў вас крос памерлых і сядзіць праваруч Айца? Веру. Ці верыш у Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, една святых, адпушчэння грахоў, уваскрашэння цела і жыццё вечнае? Веру. Гэта наша вера. Гэта вера Касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амен. Бацькі і хросныя, ці хочаце вы, каб Ніколі і Ангеліна прынялі хрост у веры Касцёла, якую мы ўсе разам толькі што вызнавалі? Отцу и Сыну и Духу Святому, як было спред веку, теперь и завсёды, на веки вечные. Хвала Отцу и Сыну и Духові Святому, як було на початку, teraz і завжди, на віки віков. Усімагутны Бог Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў вас ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае вас хрызмам збаўлення, каб вы былі далучаныя да яго народа, прабывалі ў Хрысце, святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Amen. Ніколі, Ангеліна, вы сталі новым стварэннем і апрануліся ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для вас знакам годнасці дзяцей Божых.
З дапамогою слова і прикладу близьких несіце незабрудженою життя вічне. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашыя дзеці, асветленыя Христом, заўсёды паводзілі сябе як дзеці святла і, трываючы ў веры, маглі выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы ахрышчаныя ў Христе, у Христа апрануліся. Аллелуя, аллелуя. Браття, пащеємо, як небо гореє, знак же coś dziwnego, Вифлеєм się dzieje, rzućmy budywany Satan, niechaj nimi Pan Bóg włada, a my do Betlejem. a my do Betlejem, do Betlejem. Patrzcie, jak tam gwiazda, Światłem swoim miga, pełne do uczenia, Pana swego ściga, krokiem śmiałym i wesołym, spieszmy i uderzmy czołem przed Panem Betlejem. przed Panem Betlejem. Jak prorok powiedział, On nas rodzi Syna, dla ludu całego, szczęśliwa nowina, nam zaś radość dej do chwili, gdyśmy Pana zobaczyli. sobie przy Betlejem. Sobie przy Betlejem, przy Betlejem. Módlcie się, aby moją i wasze ofiary przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwała swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, przyjmij łaskawie i uświęć nasze dary, aby się stały dla nas sakramentem zbawienia przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. I z duchem Twoim Uchurę serca. zanosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę ugodne to i sprawiedliwe dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali, Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i Miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On bowiem, litując się nad grzesznymi ludźmi, narodził się z Maryi Dziewicy, przez swoją mękę na krzyżu wybawił nas od śmierci wiecznej i zmartwychwstając dał nam wiekuiste życie.
Dlatego z aniołami, archaniołami, wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę razem z nimi, wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem, uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając, Boże, zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie, oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modlów tę żywą i świętą ofiarę. Wyjrzyj, prosimy, na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą Bogorodzicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami i męczennikami, ze świętym Michałem Archaniołem, świętym Antonim i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, by ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemię, więc Twojego sługę, naszego papieża Leona, naszego biskupa Włodzimierza, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Umocnij wierności nowoochrzczonych, którzy dzisiaj zostali włączeni do Twojego ludu przez odradzające obmycie. Spraw, aby nieustannie rozwijało się w nich nowe życie. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych bracia i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszednie dodaj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, byśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza. Bądźże pozdrowiona, hostia żywa, w której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś
Módlmy się. Wszechmogący Boże, spraw, abyśmy zawsze się radowali Twoim darem, z którego czerpiemy nowe życie przez Chrystusa Pana naszego. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. На гэтым тыдні у літургіі адзначаем наступныя святы ўспаміны. У панядзелак 26-го ўспамін святых Цімафея і Ціта біскупаў. У аўторак ўспамін бласлаўлёнага Юрыя Матулевіча біскупа. У сераду 28-го ўспамін святога Тамаша Аквінскага, святара і доктара касцёла. У чацверг ўспамін бласлаўлёнай Баляславы Марыі Лямант, панны і заснавальніцы кангрэгацыі сясцёр місіянерак святой сям'і. Гэта кангрэгацыя, да якой належаць нашыя сёстры, якія служаць у нашай парафіі. Таму памятаем у гэты дзень за іх памаліцца. А таксама на 8:30 запрашаем кола жывога ружанца бласлаўлёнай Баляславы правесці супольны ружанец. У суботу 31-га ўспамін святога Яна Боска, святара. У чацверг святая гадзіна ад 23:00 да паўначы. Наступная нядзеля, першая нядзеля месяца, адарацыйная. Пасля святой імшы ў 8. Магчымасць адарацыі найсвяцейшага сакрамента да святой імшы ў 10. Пасля святой імшы ў 10 эўхарыстычнае набажэнства. Мае дарагія, тую нядзелю мы слухалі, праўда, пра сінод, а таксама пра працу камісіі да спраў душпастарства сужанстваў, і там было выразна, праўда, падрыхтоўка перад заключэннем сакраментальнага сужанскага саюзу. І вось гэтая падрыхтоўка, яна павінна быць. Таму вялікая просьба, маладыя людзі, якія збіраюцца заключыць сакраментальны сужанскі саюз, альбо узяць шлюб, папросту кажучы, павінны праходзіць гэтую падрыхтоўку, і каб паспець яе прайсці, яны павінны звярнуцца ў канцылярыю прынамсі за 2 месяцы. Не за 2 тыдні, не за тыдзень, за 2 месяцы. Бо там ёсць кучка гэтых спатканняў. Мае дарагія, я не ўяўляю сабе такіх маладажонаў, которые б за 2 месяца не ведалі, што ў іх шлюб, правда? Ведаеце, бо гэта дзіўна выглядае, калі прыходзяць, у мяне найлепш было, хіба у аўторак прыйшлі і кажуць, нам бы в суботу павенчацца. Я говорю, і што мне з вами рабіць? Вось, што мне з вами рабіць? Мае дарагія, зразумееце, вось гэты падход, ён сведчыць пра вось гэтую іерархію каштоўнасцей. Зала прыгатаваная, самагоначка ў бетончыку, тамада за грубыя пенёнзы закупёны ўжо, правда? Там еще шлюб, фармальнасць. Справа ў тым, што гэта не фармальнасць, мае дарагія. Гэта сведчыць менавіта пра нашы адносіны, нашу веру. І калі яно не патрэбна, то, як это? Фармальны падход таксама нікому не патрэбен. Людзі прыходзяць, праўда, за тыдзень, за 2, што мне з вами рабіць? Давайте будзем кожны дзень спатыкацца, а не, у нас праца. Так а што рабіць? Мне тады што рабіць? Як касцёл кажа, што муся быць, а нема часу. Што рабіць? Таму, каб не было такіх сітуацый, калі ласка, за 2 месяцы, мае дарагія, можна за паўгода, нет праблем. Прыйшлі, адбылі, и, как говорится, голова спокойная. Есть люди, которые у нас уже на август позаписывались. Отказно, падыходзяць, як найбарdziej. Чаму не? Таму вялікая просьба звярнуць на гэта увагу. Тым старэйшым, хто не собираецца шлюбавацца, то маладым раскажыце, добра? Мае дарагія, таксама вялікая просьба для родных памерлай Леакадзіі Барадыніча прыйсці з пасведчаннем аб смерці, каб запісаць памерлую метрыкальныя кнігі. Было пахаванне, не было дакументаў, абяцалі прыйсці, але не прыйшлі. У нас там такі здаровы прабел у кніжцы, трэба запісаць. Леакадзія Барадыніч. Не знаю, можа, хто ведае, перакажыце, калі ласка.
Парадак калядных наведванняў у гэтым тыдні. Панядзелак, 26 студзеня, ад гадзіны 16 вуліца Зыгмунта Мінейкі, ад гадзіны 19 завулак Лугавы. Аўторак, 27 студзеня, вуліца Камінскага, ад 16 гадзін, ад 19 гадзін вуліца Вясенняя. Серада, 28 студзеня, ад 16 вуліца Кірава, вуліца Астроўскага, ад 19 вуліца Клінцевіча. Чацверг, 29 ад 16 гадзін вуліцы Дружбы і Зарэчная, ад гадзіны 19 вуліца Сірогіна. Пятніца, 30 ад гадзіны 16 вуліца Чаркасава, вуліца Янкі Купалы і вуліца Максіма Богдановича. Субота, 31 ад гадзіны 11 вуліца Баумана і ад гадзіны 14 вуліца Страленка. Словы падзякі за ахвяраванні, якія складаеце на патрэбы нашага касцёла і нашай парафіі. Яшчэ раз віншую бацькоў і хросных Ангеліны і Ніколь з вялікай падзеяй, нагодай. Няхай Бог благословляе вам у выхаванні. Памятайце, не забывайцеся, што вы прынялі на сябе абавязак выхаваць іх у веры. Абавязак это значит не «хочу», «могу», «возможно», быть может, абавязак это значит «должен». На мінулым тыдні да пана адышлі нашыя парафіяне. Евгений Свербутович, 37 гадоў. Нарберта Чакалоўская, 89 гадоў. Зыгмунд Буслович, 71 год. Томаш Юревич, 75 год. Вечны адпочынак рачым даць пане. A światłość wieku istnieje w tym świecie, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Даверым новы распачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай. Памолімся аб еднасці хрысціян, тыдзень малітваў, якіх мы заканчваем, каб мы разам давалі сведчанне сучаснаму свету. По Твоje obrony. Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Panie nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Столькі было б аб'яваў. Жадаю ўсім добрага адпачынку, плённага тыдня працы. Прыміце Божае благословенне. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu